Свята-Міхайлаўская царква – помнік народнага драўлянага дойлідства другой паловы 19 стагоддзя, пабудавана ў вёсцы Выліва Добрускага района. Пасля выбуха на Чарнобыльскай АЭС вёска была выселена, а храм перанесены ў Гомель. Сёння храм з'яўляецца адначасова мемарыялам памяці населеных пунктаў пацярпелых ад Чарнобыльскай аварыі, а таксама пажарных, што загінулі падчас ліквідацыі аварыі. Храм трохчасны. Над прытворам узвышаецца пяцікутная калакольня, васьмікутны барабан, увенчаны лукавіцай з крыжом. Алтар уяўляе сабе пяцікутную апсіду з прыбудаванымі бакавымі рызніцамі, якія надаюць храму крыжова-купальны стыль. Пры храме функцыянуе заалагічны куток, які прыцягвае да сябе ўвагу наведвальнікаў, асабліва дзяцей. Па задуме настаяцеля храма айца Андрэя Бялянка, ён мусіць нагадваць людзям пра адамавы бязгрэшны стан, калі чалавек жыў у адзінстве і міры з навакольным светам. Свята-Нікольская царква адчынена ў 1904 годзе як храм Палескай чыгункі. Пабудавана царква па праекту архітэктара Станіслава Шабуневскага. Храм будаваўся на ахвяраванні работнікаў Палескай чыгункі, а таксама ўладальніцы гомельскага маёнтка Ірыны Паскевіч. Архітэктура храма спалучае ў сабе рысы псеўдарускага і неакласічнага стылі. Царква чатырохчасная, крыжова-купальная, складаецца з прытвора, трапезнай, храма, алтара. Спалучае ў сабе вокны псеўдарускага стыля і антычныя портыкі неакласіцызма. Гісторыя Свята-Нікольскага храма адлюстроўвае ўсю трагічную гісторыю праваслаўнай царквы ў 20 стагоддзі. За часамі камуністычнага панавання храм быў зачынены, а будынак выкарыстоўваўся спачатку як клуб, потым як склад, ці не выкарыстоўваўся наогул. Падчас Другой сусветнай вайны царква была адчынена, і ў 60-70-е гады была адзіным дзеючым праваслаўным храмам у Гомелі. З 1995 года Свята-Нікольская царква з'яўляецца галоўным храмам Свята-Нікольскага мужчынскага манастыра.